Вітаем вас у эфіры Беларусь-3. У бліжэйшыя хвіліны калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і цікавых фактаў. На календары 22 студзеня і мы пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Першыя квіткі на канцэрты міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску паступяць у продаж ужо ў лютым. Год культуры, які абвешчаны ў Беларусі, у Віцебску будзе асабліва насычаным. Падрыхтоўка да юбілейнага 25-га славянскага базару ўжо ідзе поўным ходам. Юбілей форума будзе адзначаны і традыцыйнымі імпрэзамі, і новымі праектамі, галоўным чынам маладзёжнымі. Сваё развіццё атрымае і фестываль вулічнага мастацтва «На сямі вятрах». Таксама запланаваны канцэрт лаўрэатаў міжнароднага конкурсу маладых выканаўцаў розных гадоў. На юбілейны славянскі базар прыедуць і новыя госці, і даўнія сябры фестывалю. Далей пра падзеі сённяшняга дня. Тэатральных аматараў сёння чакае незвычайны спектакль-балет «Скок у волю» на сцэне Беларускага дзяржаўнага музычнага тэатра. Гэта пастаноўка ў памяць пра вялікага танцора 20-га стагоддзя Рудольфа Нурыева. Драматычны спектакль «Скок у волю» – гэта сінтэз тэатральнага і балетнага мастацтва. У гэтым спектаклі гледачы ўбачаць гісторыю беднага татарскага хлопчыка, які стаў самай яркай зоркай балета ў мінулым стагоддзі. Цікава, што «Скок у волю» – гэта не танцавальная метафора. Так журналісты назвалі па, якое вырашыла лёс Рудольфа Нурыева. У 1961 годзе ён адным скокам пераадолеў загароду ў парыжскім аэрапорце, адкуль павінен быў вярнуцца ў савецкую Маскву. У спектаклі ролю Рудольфа Нурыева па-майстэрску выконвае драматычны акцёр Сяргей Янкоўскі. Ну а грацыю і пластыку народнай артысткі Расіі Ілзэ Ліепа немагчыма зблытаць ні з кім іншым. У пастаноўцы знакамітая балярына выступае то ў ролі музы Рудольфа Нурыева, а то увасабляе сабой раскошны Парыж. І яшчэ адна адметная падзея. У лютым гэтага года ў беларусаў з'явіцца свая кулінарная карта. З яе дапамогай можна пазнаць шмат цікавага і незвычайнага пра нашу нацыянальную кухню. Зараз больш падрабязна пра кулінарную карту Беларусі будзем гутарыць са старшынёй беларускага грамадскага аб'яднання «Адпачынак у вёсцы» Валерыяй Клецуновой. Валерия, здравствуйте. Спасибо вам большое, что заглянули к нам в студию. Здравствуйте. Кулинарная карта Беларуси. Звучит очень вкусно. А что она собой представляет? Где можно ее найти? И как ей можно воспользоваться? Это будет карта размером А2. На ней будут изображены основные блюда, которые вы можете попробовать, и места, где это все можно осуществить. В основном мы продвигаем глубинку, сельскую местность и, соответственно, агроусадьбы. Настоящие рецепты, которые еще живы, они в глубинке. Поэтому вы сможете выбрать рецепт, который вам нравится, и место, где вы все это можете попробовать, и отправиться туда в путешествие. К этой карте будет идти небольшая книжечка рецептов. Предположительно, на этом первом бумажном варианте у нас будет 100 мест и гораздо больше рецептов, потому что в сельской местности люди готовят, как правило, традиционные вещи, которые перешли от их бабушек и прабабушек, которые отражают региональные особенности нашей страны, которые делаются из настоящих продуктов, которые выращены этими людьми. И поэтому, я думаю, будет вкусно, это точно. А как возникла идея такого проекта? Мы с 2002 года занимаемся сельским туризмом, и у нас накопилась огромная база данных. И вот за эти годы мы увидели, что еда является очень сильным таким мотивирующим фактором для путешествия в сельскую местность. Да и вообще это серьезный компонент турпродукта. Около трети денег все туристы тратят на еду. Ну а последней каплей стала, в общем, красивая, безумно красивая коробка от английского печенья, на которой была нарисована кулинарная карта Англии. Меня же уже сразу эта карта возбудила, надо поехать в Англию попробовать все эти явства. Почему мы не можем это сделать с Беларусью? Ну а вообще это, конечно, такой мощный идеологический посыл и уверенность в том, что мы не Драникленд. Была супер разнообразная и богатая кухня. В общем, надо вспомнить забытое прошлое и показать прежде всего белорусам, насколько богата наша кухня, ну а потом же, конечно, и гостям, которые приезжают в нашу страну. Существуют также кулинарные проекты в других странах.
вкусная карта России. Но вот Вы знаете, я продолжение... очень хорошо просмотрела все существующие карты в интернете и на бумажных носителях. Они носят исключительно рекламную имиджевую функцию. Здесь же мы хотим сделать то, что реально существует, показать людей и места, которые готовят вот эти потрясающие вещи, вовлечь население нашей страны в путешествие и, дать импульс им научиться готовить белорусские какие-то блюда. Поскольку это будет электронная версия, есть уже название «Гостиния Бай». Гостиния от слова «гость», «гостеприимство», понятно на всех языках. И поскольку это интернет, это социальные сети, она направлена во многом еще на молодежь. Потому что если наши молодые люди не захотят учиться готовить белорусские блюда, не полюбят эту кухню, то мы, конечно, что-то очень существенное утратим. Потому что кулинария, еда, эти элементы уже вносятся в список нематериального наследия ЮНЕСКО. Они есть и в нашем национальном списке, поэтому народ должен знать свою еду так же, как свой язык, как математику. Это, уже непреложные истины, если мы говорим о нашей самоидентификации. Потому что если мы не создадим гастрономический патриотизм и не сможем заинтересовать и привлечь на свою сторону других людей. Так вот, сайт сайтом, там будет очень много интерактивных моментов. Я думаю, могут сами выложить ролики. Да? Во-первых, поехать, научиться. Во-вторых, вы можете это все выложить в интернет. Вот сейчас с моими студентами факультета международных отношений БГУ мы делаем эстафету #Гостиния, и они снимают маленькие ролики, как они готовят белорусские блюда. Я думаю, через вот такие, новые формы продвижения мы как-то достучимся до сердец нашего молодого поколения. Валерия, спасибо вам большое за интересный рассказ. И карту тоже хочу подержать в руках и отправиться в путешествие. Обязательно. Спасибо вам большое. А я нагадаю, што з кулінарнай картай Беларусі гледачоў калейдаскопа знаёміла старшыня беларускага грамадскага аб'яднання «Адпачынак у вёсцы» Валерыя Клецунова. Далей калейдаскоп працягвае галерэя выбітных імяніннікаў сённяшняга дня. І пачнем яе з імя старэйшага і аўтарытэтнага беларускага графіка Алены Лось. Амаль усё жыццё яна стварала добра вядомыя чытачам ілюстрацыі да дзіцячых казак. На кнігах, якія афармляла мастачка, выраслі тысячы беларускіх дзяцей. Гэта і малюнкі да зборнікаў народных казак, і ілюстрацыі да кніг Змітрака Бядулі «Скарб», Ніла Гілевіча «Загадкі», Вольгі Іпатавай «За морам хвалынскім» і мноства іншых выданняў. Таксама Алена Лось працавала ў станковай графіцы і літаграфіі. Многія творы мастачкі знаходзяцца ў Трацякоўскай галерэі і ў музеі Пушкіна ў Маскве, Нацыянальным мастацкім музеі і літаратурных музеях Янкі Купалы і Якуба Коласа ў Мінску. Тэму дзіцячай літаратуры працягвае імя пісьменніка, без твораў якога не абышлося жыццё ўсіх савецкіх дзяцей. Сёння 112 гадоў з дня нараджэння Аркадзя Гайдара. Яго юнацтва прайшло ў складзе Чырвонай арміі ў гады грамадзянскай вайны. У 15 гадоў Гайдар камандаваў узводам, потым ротай, а ў 17 стаў камандзірам палка. У 20гадовым узросце з-за кантузіі пайшоў з арміі і пачаў пісаць кнігі для дзяцей і падлеткаў, у якіх славіў баявое таварыства, сяброўства і сумленнасць. Найболей вядомыя творы Аркадзя Гайдара «Тимур і яго каманда», «Чуб і гек», «Лёс барабаншчыка». Многія кнігі пісьменніка ўвайшлі ў школьную праграму па літаратуры. Яны не раз экранізаваліся і перакладаліся на замежныя мовы. А аповесць «Тимур і яго каманда» паклала пачатак так званаму «тимураўскаму руху», удзельнікі якога дапамагалі пажылым людзям і ветэранам. І яшчэ пра літаратуру. Сёння 228 гадоў з дня нараджэння галоўнага паэта-рамантыка Англіі Джорджа Байрона. Барон, лорд, нашчадак рыцарскага роду і далёкі сваяк Міхаіла Лермонтава. Усё гэта пра яго. Вядома, што вучыўся Байрон не надта добра, але праславіўся ў школе літаратуразнаўцам.
У Кембриджы ён аддаваў перавагу свецкім забавам і не вылазіў з даўгоў. Пры падтрымцы сяброў у 1807 годзе выйшла першая кніга вершаў Байрона «Гадзіннік вольнага часу», а далей творы з'яўляліся адзін за адным. Паэмы «Дон Жуан» і «Прароцтва Данте», «Карсан» і «Абідоская нявеста», «Лара» і «Вальс», турэцкае апавяданне «Яур». Усё гэта значныя творы Байрона, але візітнай карткай лорда-рамантыка стаў вынік вандроўкі па Еўропе і Азіі «Чайльд Гарольд». Менавіта пасля гэтай паэмы Байрон і вымавіў сваю знакамітую фразу «Аднойчы прачнуўся і ўбачыў сябе знакамітым», якая стала сусветна вядомай прымаўкай. А далей у праграме перайдзем да тэмы кіно. Сёння спаўняецца 118 гадоў з дня нараджэння першапраходца савецкага кінамастацтва Сергея Эйзенштейна. З самага дзяцінства, дзякуючы бацькам, ён мог займацца любой справай, якая яго цікавіла. Вывучыў 3 мовы, вандраваў па Еўропе, спрабаваў новае на той час мастацтва фотаздымкаў, песціўся стварэннем коміксаў, але ў выніку паступіў у рэжысёрскую майстэрню. Эйзенштейн убачыў у кіно невычэрпныя магчымасці і стварыў свой першы сапраўдны фільм «Стачка», дзе паказаў сябе майстрам метафары і монтажу. А самы вядомы фільм рэжысёра «Браняносец Пацёмкін» з'яўляецца таксама і самым цытуемым у сусветным кінамастацтве. Многія рэжысёры звярталіся і да іншых карцін Эйзенштейна. Напрыклад, героі фільма «Александр Неўскі» сталі прататыпамі некаторых герояў кінаэпапеі «Уладар пярсцёнкаў». Далей у праграме мы зноў звяртаемся да падзей сучаснасці і зараз запрашаем вас у вандроўку на Магілёўшчыну. Даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці рэгіёна. У святочныя дні Раства ў Магілёве дзесятак гадоў існуе традыцыя збірацца на творчыя сустрэчы. У глядацкай зале Палаца культуры вобласці шмат людзей, разам з бацькамі прыйшлі дзеці. У канцэрце на Раство аб'ядналі свае творчыя сілы лепшыя калектывы і артысты Магілёўскай вобласці. Усе ўдзельнікі прызнаюцца, што перажываюць сапраўднае творчае хваляванне перад выхадам на такую сцэну. Сапраўдным сюрпрызам для гледачоў стала выступленне святароў, якія ў суправаджэнні аркестра выканалі малінавы звон. Выбух эмоцый. Так ацэньваюць мастакі-педагогі выставу «Каляровая скарбонка», якая экспануецца ў зале па вуліцы Болдзіна ў Магілёве. На ёй выстаўлены лепшыя работы выхаванцаў усіх школ мастацтваў горада. Тут творчыя работы тых, хто толькі вучыцца ствараць, і тых, хто ўжо рыхтуецца да выпуску. Усяго больш сотні работ. На выніковай выставе ўдзельнікаў гарадскога конкурсу «Каляровая скарбонка» жывапіс, кераміка, разьба па дрэве, цацкі, кампазіцыі з паперы. В городе много школ искусств. Кто-то силен больше в изобразительных искусствах, но есть еще такой предмет декоративно-прикладное искусство. И очень много различных видов есть. И керамика, и батик, и кукла-игрушка. И вот конкурс полезен тем и важен, что дети могут проявить себя шире, больше. Коні з крыламі, небывалыя жывёлы і смачныя елкі. Так бачыць свет дзеці і сваім настроем дзеляцца на новай выставе. Магілёўскі мастацкі музей імя Паўла Масленікава ладзіць выставу «Зімовы настрой» з удзелам маленькіх мастакоў з арт-студыі «Екельберы». Адметнасць гэтай студыі ў тым, што няўрымслівая фантазія дзяцей натхніла да творчасці і іх бацькоў. Так, проект разросся. До картин долучились и коронки, и цацки. Интересно вместе с ребенком заниматься, потому что это очень вдохновляет. Когда ребенок твой нарисовал, и ты что-то поэтому сделал, и людям это нравится, это очень-очень приятно. 3 месяца ушло на эту работу времени, и, конечно, я рада, что я смогла завершить. Я не остыла, у меня запал. Сейчас уже следующий проект я делаю. Поэтому, очень сильно вдохновляет. Дарослыя ствараюць вось такія цуды па эскізах сваіх дзяцей.
Мы працягваем вандраваць па Магілёўскай вобласці і напрыканцы праграмы накіруемся ў пустынскі святаўспенскі мужчынскі манастыр. Яго гісторыя пачалася ў 14 стагоддзі і цесна злучана з гаючай пустынскай крыніцай. Найстарэйшы праваслаўны прыстанак Магілёўшчыны быў заснаваны мсціслаўскім князем Семяёнам, сынам літоўскага князя Альгерда. Паводле легенды, аслеплы князь знайшоў цудадзейную крыніцу і абмыў у ёй вочы. Здарылася дзіва, Семяён пачаў бачыць. І першае, што кінулася ў вочы, гэта дзіўны абраз Божай маці ў галінах ліпы побач з крыніцай. У падзяку за вылячэнне князь заснаваў на гэтым месцы манастыр, дзе і захоўваўся абраз пустынскай Божай маці. У 1918 годзе пасля прыходу савецкай улады манастыр закрылі, а ў яго будынках зладзілі дзіцячы дом. Толькі ў 2003 у пустынскі манастыр зноў вярнуліся манахі. Сёння паломнікі з усіх куткоў Беларусі нязменна прыходзяць у пустынскі манастыр, каб выпіць гаючай вады з крыніцы ды пакланіцца нерукатворнаму абліччу Хрыста, якое праявілася на сцяне пасля вяртання ў манастыр монахаў. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.